Як знайсці ў штодзённых клопатах час на спевы? Як зацікавіць моладзь народнай творчасцю? І якія песні любяць спяваць у Міханавічах? Свае сакрэты і таленты раскрые нам узорны фальклорны ансамбль «Калыханка» з Міханавіцкага цэнтра культуры. Мы імкнемся спяваць, як у народзе спявалі, то есть там без нотнай граматы, без акампанемента, без расшифроўкі песні. Мы толькі арыентуемся на голас, мы слухаем запіс аўтэнтычны, і якія гукі уражваюць нас гукі, мы этой гукі імкнемся паўтарыць, з гуказлучэнні прыгожыя. А Іван Іванович Крук паведаміць пра важныя сімвалы жыцця вясковых жыхароў, звязаныя з імі традыцыі, прыкметы і падзеі. Ніжні гарызонт чырвонага кута быў адрасаваны да хрысціянскай, старажытнай, адвечнай беларускай народнай традыцыі. Усё гэта сёння у фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Добрый день, дорогие сябры! На ваших экранах фольклорное шоу «Спявае Беларусь». Я Лариса Мятлеўская. А я Сергей Выскварка. И сегодня мы у Міханавічах Минского района Минской области. Знаёмьтеся, узорный фольклорный ансамбль «Калыханка». Золотая осень листья опадает, святая покрова, деньги коротает, деньги коротять, туманы вечерочки, хороводы водять, молодцы девочки. Уже пришла покрова, чи знаете, люди, пастушок корову займати не буде. Треба дати лусту, я ще трошки сальця, як даш ковбасу, то я ще попасу. Вітаю вас! Я кіраўнік узорнага ансамбля «Калыханка» Лариса Рыжкова. Запрашаю ў наш прыгожы утульны дом фальклору. Тут мы святкуем усё, тут мы збіраемся, і папяем, і патанчым, і казкі парасказваем, і людзей паслухаем. А какие песни вы спеваете? Ну, мы спяваем усё, якая пара прыйдзе, калі вяселле, то мы вясельныя, калі радзіны, то мы радзінныя, калі вясна, то веснавыя, калі восень, то восеньскія, так вот. А что мы теперь почуем? А цяпер пачуем палявую песню, таму што дзяўчат у нас много ў калектыве, і проблемы дзявочыя. Вот про этой песни у полевой песни и пяется. Ой, да ти не пойдзе дробін дожджик. Як ва ўсіх.
гаспадарыня Ларыса, а дзе вы шукаеце свае песні? Ой, за ўсё жыццё многа дзе шукалі. Мы сябравалі вельмі доўга з ансамблем Ананчыцкім, Салігорскага района. Ездзілі туды в экспедыцыі, дзяўчаты там былі не аднойчы. Вот, мы записывали, это наше першае каханне фальклорнае, вот Ананчыцы. У Наташы ў Ельскім раёне мы ездзілі да яе бабулі, записывали песні. Помню, Алешка у нас Чарнушевич быў, ездзілі да яго бабулі ў Жыткавіцкі раён, там записывали песні. То есть мы пяем і брянскую, беларушчыну брянскую, да, пяем, і пяем. Ёсць у нас і нашы міханавіцкі Вот тут, з мне нашага таксама цікава, сельсавета. вот Да. адкуль, а ці ёсць тутэйшыя песні? Ну, паспелі запісаць і купальскія песні, і жніўныя, і так, і велікодныя абходы двароў. Одним словом, у вас есть песни усіх обрядов из усей Беларуси. Да, да, да. А ці лічылі вы, вот колькі гэтых песен у вашем ансамбле? Не лічана. Узорны ансамбль «Калыханка» ўжо амаль 30 гадоў займаецца вывучэннем фальклорнай спадчыны беларусаў, праводзіць народныя святы з песнямі, танцамі і гульнямі. Калектыў з'яўляецца своеасаблівым жывым музеем народнай песні, гульні, казкі і мае ганаровае званне «Узорны». За такі доўгі творчы шлях праз яго прайшлі многія жыхары аграгарадка Міханавічы. Змянілася 7 саставаў. Больш за 70 чалавек звязалі лёс з гэтым дзіўным калектывам. І сёння ўжо спяваюць дзеці тых, хто быў ля вытокаў ансамбля. Яны спяваюць так, як спявалі нашыя бабулі, без нот, без акампанемента. Іх слыхавая сістэма навучання зразумелая і даступная ўсім. Калыханка і для маленькіх, і для дарослых адкрывае багацце, прыгажосць і непаўторнасць беларускай народнай творчасці і культуры. Таму калыханку паважаюць, калыханку любяць, з калыханкай спяваюць. Ну, нам усе Міханавічы дапамагаюць. Таму што дзетак нам сваіх даюць. Это галоўнае. А так, увогуле, нас школа вельмі падтрымлівае заўсёды. Марія Нікалаевна раскажа пра гэта лепей. Яна музей стварае, яна збірае пра нас усякую інфармацыю, копіць. Трэба сказаць, калі гаварыць пра дзейнасць Ларысы Мікалаевны, то ў Міханавічах, безумоўна, гэта наш гонар, і гонар не толькі школы, гонар Міншчыны. 29 гадоў таму назад Каліновскі Владимир Данілович, дырэктар Міханавіцкай школы, запрасіў працаваць Ларысу Мікалаевну. Яна стварыла фальклорны калектыў у школе, і з таго часу нашы дзеці умеюць спяваць народныя песні. З педагогамі Ларыса Мікалаевна паднімала ўсю школу, яны ішлі з лялькамі, яны ішлі па-першай з песнямі, яны святкавалі масленіцу ад сцен школы, праходзячы праз магазіны, віншуючы пакупнікоў, прадаўцоў, спяваючы ім масленічныя песні, заходзілі ў двары, ну, прымалі гасцінцы, безумоўна. Ларыса Мікалаевна працуе з усімі, хто да яе прыходзіць. Дзеці на працягу амаль 30 гадоў вырастаючы, яны ведаюць народную песню, яны гуляюць у народныя гульні, яны ходзяць і калядуюць. І шануюць слова. А беларускамоўная школа ў нас з самага ўзнікнення 110 гадоў у школе, яна ўвесь час застаецца беларускамоўнай. Уловили, уловили. Міханавічы – аграгарадок Мінскага раёна з 6-тысячным насельніцтвам, пра які ёсць што расказаць і якому ёсць што паказаць. Ён знаходзіцца ўсяго ў 15 кіламетрах ад Мінска, але жыве сваім уласным незвычайным жыццём. Міханавічы ў 2018 адзначылі сваё 145-годдзе. Усё пачалося з чыгуначнай станцыі, якая была заснавана 16 верасня 1873 года, калі быў уведзены ў эксплуатацыю участак Лібава-Роменскай чыгункі Мінск-Бабруйск. Чыгуначная станцыя і зрабіла гэты пасёлак незвычайным. На станцыю прыязджалі людзі з усёй краіны і прывозілі з сабой свае традыцыі, звычкі і, вядома ж, песні. А як узнікла ідэя
назвать коллектив «Колыханка»? Может быть, были какие-нибудь цікавые варианты? Ну, варианты, какие были, еще не прижились. Еще кругом говорили: Лариса Николаевна, запишите у колыханку. А чи можна мне у колыханку? А коли буде колыханка? Ну, так мы остались колыханкой. А от цікаво, як народилася эта назва менавіта? Ну, мы колись телепрограмму «Колыханка» вели, мы с этого починались. А, Был так это ж фольклорный вельмі цикл цікаво. телепрограммы «Колыханка». Я садилась у кадра, казала: дети, сегодня масленица, надо вот блины печь, но передо мной блины стояли, а дети спевали масленичную песню. Вот с того и пошло. А вот у вашем коллективе, у вашем репертуаре, те есть хоть одна тая самая белорусская колыханка? Ну, одна. Одна, но она большая. Коли ласка, да? Заспевать? Конечно. Девчата. Баю, баю, Нестерка, а на лето шестерка. Баю, баю, Петрачок, а на лето 7 дочок. Баю, баю, малое, а на лето другое. Одно будем колыхать, а другое забавлять. Одно будем молоком, а другое кулаком. Одно будем лялька, а другое нянька. Ой, здесь мамкою осесть, и другое принесесть. Калыханка – найстаражытнейшы спеўны жанр. Як толькі нараджаецца дзіцё, то адразу мама пачынае праз калыханку спевы размаўляць з ім, весці дыялог. А як ведзеце свой дыялог вы з вашым слухачом? И со слухачом, и со своими удельниками. Як вам удается зробить навучання ось таким деликатно непосредным? А ну, про гульню, только про гульню. Дитя подросло, вот, и я не мать, я не колышу, я гуляю с детьми. А у гульни мы выховываем усе якости необходные спевака, и посыл гука, и артикуляцию добрую, и высоту гука яны шукают, там все формируется, и дитя не зауважает, як оно сформировалось. От гульни до гульни, от гульни до гульни. А гуляем это мы, вот сколько колыханка існує, вот эти дівчата старейшие, колись были малыми, они гуляли в этой гульне, это гуляют. И подобаются они, цікаві детям. Так и хочется с вами разом погулять. Коли ласка, глядите, гульня. Летели две птички. Летели две птички, ростом не горишки. Чернявая моя, черноглазенькая, чернявая моя, черноглазенькая. Летели, летели, сели, посадили. Чернявая моя, черноглазенькая, чернявая моя, черноглазенькая. Стали подниматься, крепко обниматься. Чернявая моя, черноглазенькая, чернявая моя, черноглазенькая. Стали с круга вылетать, сами парочку шукать. Чернявая моя, черноглазенькая, чернявая моя, черноглазенькая. Летели, летели, сели, посадили. Чернявая моя, черноглазенькая, чернявая моя, черноглазенькая. Стали подниматься, крепко обниматься. Чернявая моя, черноглазенькая, чернявая моя, черноглазенькая. Узорны ансамбль «Колыханка» займаецца вывучэннем не толькі фальклорнай спадчыны беларусаў. Не толькі песні, казкі і паданні ўсіх рэгіёнаў Беларусі складаюць рэпертуар калектыва, але і духоўныя песні і вершы. І ўдзельнікаў ансамбля можна сустрэць нават на службе ў царкве.
Лариса Миколаевна, скажите, вот мы сегодня у Михановичах, але чему вы вот каля гэтага храма? Ну, потому что это наш галоўны храм. Мы тут вот на службы приходим с колыханкой, и батьки наши приходят, и бабули, дядули приходят детей. Вось. И мы тут спеваем. Нам дозволяют тут спевать. Мы спеваем и частку литургии, и запричастный стих мы спеваем, вот духовные стихи мы тут выучили и пяем. И прихожанам подобается, и мы вельми рады, что вот. Скажите, вы сябруете с батюшкой, да, мясцовым, и вам дозволили сегодня спевать у храме? Да, батюшка нас благословил, отец Дмитрий Гриценко. А что мы сегодня почуем? Мы почуем один духовный стих про пречистую мать, по свету ходила. Бо были такие часы, лічаць люди, что святые угодники, пречистая мать и сам Иисус Христос могли ходить по земле, могли сустракаться с людьми, нечто им раить, нечто им подказывать. Кажут, духовные стихи – это та самая молитва, которая уже гучит не у храме, а с нами. Мы можем их спевать и у поле, и дома, идучи с храма. Это так само молитва. Да, да.
як жа хораша тут, у Міхановіцкім доме фальклору, нават покуць як трэба на сваім месцы. А аб гэтым нам распавядзе Іван Іванович Крук. У духовнай прасторы кожнай вёскі заўсёды былі тры эпіцэнтры духоўнасці. Это храм, царква або касцёл, это могілкі і чырвоны кут у кожнай вясковай хаце. Вясковы храм – гэта незвычайная мадэль свету, у якой цэнтральнае месца займае іканастас. А что такое иконостас? Это история, живая, оживленная история узнікнення, развіцця, формирования и распаўсюджання ідэі сусветнага яднання. Праз нейкі час з'явілася шыкоўная ідэя зрабіць такое месца ў кожнай сялянскай хаце, дзе чалавек будзе постаццю велічнай, нароўні з Богом. І адсюль узнікла ідэя стварэння чырвонага кута. Зараз мы знаходзімся ў гасцях у цудоўнай беларускай сям'і. У сям'і Александра Александровича Бардакова, светлая памяць яму, чалавек вельмі незвычайны, таленавіты, адораны, і ў свае гады маладыя ён пабудаваў у вёсцы Каралёў Стан шыкоўную царкву. На працягу 5 гадоў гаспадара няма ўжо в гэтай хаце, але мне захацелася прыехаць менавіта сюды, таму што за ўсе падарожжы па Беларусі я не бачыў такога чырвонага кута, працяжнік іканастаса ў вясковай хаце. І тут іканастас надзвычай незвычайны, у які гаспадар уклаў не толькі свае веды, не толькі свой талент разумення, але яшчэ нейкую такую энергетыку, якую да сённяшняга часу падтрымлівае гэтую сям'ю. Што такое чырвоны кут у плане хрысціянскага прачытання? Як правіла, у розных куточках Беларусі ёсць нейкія свае акцэнты. У адной хаце перавагі аддавалі таму, што самае важнае, самае галоўнае месца займала ікона Хрыста. Скажем, у заходніх рэгіёнах Беларусі, можа быць, так і нельга гаварыць, але ўсё-такі больш шырока прадстаўлена і больш шануюць Багародзіцу, поэтому там ікона Дзевы Марыі. Але на Магілёўшчыне, на Віцебшчыне і асабліва на Магілёўшчыне найбольш шырока прадстаўлена там як бы на ўзроўні Хрыста ікона Міколы Цудатворца. От у дадзеным выпадку у нашай хаце, у нашым чырвоным куце яна займае зноў-такі самае галоўнае месца. Часцей за ўсё бывала так, і зноў-такі з гэтым мы сутыкаемся ў дадзеным чырвоным куце. Вы ведаеце, калі маладых адправілі пад вянец, то невеста ехала з іконай Багародзіцы, а жаніх ехаў з іконай Хрыста. І тады, калі вяселле заканчвалася, гэтыя абразы займалі самае галоўнае, самае пачэснае месца ў гэтай хаце. Ніжні гарызонт чырвонага кута быў адрасаваны да хрысціянскай, старажытнай, адвечнай беларускай народнай традыцыі. І поэтому там сваё месца займалі адпаведныя атрыбуты. Адзін з іх, это толькі будзем лічыць, што мадэль вялікага снапа. І ўспамінайце, да, канец лета, жніво, і ў некаторых раёнах это быў першы зажаты сноп, у некаторых это апошні дажынкавы сноп. Яго, як правіла, памяшчалі вот тут у ніжняй частцы чырвонага кута. А з другого боку у чырвоным куце сыходзіліся дзве лавы сваімі тарцамі, і там была наяўнасць двух элементаў, двух складовых частак мужчынскага і жаночага пачатку. То мужчынскім пачаткам быў сноп, якога называлі дзед, бачите, основа основ. А на другой лаве стаяла дзяжа, сімвал жаночага пачатку, тая дзяжа, у якой замешвалі і ўчынялі хлеб. Чырвоны кут фіксаваў у сваёй памяці абсалютна кожнае прайшоўшае свята. Напрыклад, 15 лютага адзначаецца стрэчанне або грамніцы. Мы прыходзім з сям'ёю царкву, адбылі набажэнства, а потым кожны з прысутных бярэ з сабой самую вялікую свячу, якая так і называецца грамнічная. Зараз мы паспрабуем запаліць свечку, і каб яна далей спадарожнічала нашай гаворцы. Засталася грамнічная свечка, а затым ідзем па колазвароту далей. Прыходзіць вербніца. Мы асвячаем галінкі вярбы, а роўна праз год, у суботу перад наступнай вербніцай, гэтыя галінкі трэба было пакласці на засланку, спаліць усё, а попел высыпалі, як вы думаеце, куды? Толькі на тое месца, дзе будуць у наступным годзе пасеяныя агуркі. Тады вы іх мяхамі будзеце насіць дадому. Затым тут прыходзіць Вялікдзень. Першае яйка прыносілі дадому, за столу садзілася сям'я, і гэта яечка дзялілі роўна на столькі частачак.
колькі членаў сям'і за сталом, і кожны атрымліваў што? Сваю долю. Але адно яйка абавязкова клалі ў чырвоны кут для таго, каб яно захоўвалася там на працягу года. Але самым незвычайным атрыбутам чырвонага кута, на мой погляд, заўсёды з'яўляўся сноп-дзед. Чаму я кажу самым незвычайным? Таму што потым ён быў уключаны ў цэлы шэраг абрадаў сямейна-родавай накіраванасці. Што я маю на ўвазе? У гэтай сям'і восенню рыхтуецца да правядзення вяселля. І тады трэба было адправіць маладых да вянца і выпякаць самы галоўны атрыбут вяселля – каравай. І тады бабуля брала 9 каласочкаў з гэтага снапа даставала, перацірала, гэта зерня сыпалі ў місу, і вясельны картэж не зрушыць з месца, пакуль маці з бацькам тройчы па сонцы абходзілі вакол вясельнага картэжа і абсыпалі гэтым зернем. То есть замыкалі вясельны картэж у непарушнае кола. Затым яшчэ 9 каласкоў даставалі, пераціралі, і на мясцовым, так сказать, у кожнай хаце былі жорны, так сказать, млын невялікі, і туды гэтыя 9 каласкоў, і потым муку з іх дабаўлялі ў вясельны каравай. Логіка жыцця гаварыла пра тое, што праз пэўны час, вызначаны, канечне ж, небам, Богам, у сям'і народзіцца дзіцятка. І роўна праз год пасля яго нараджэння выконвалі цікавы абрад – першы пастрыг дзіцяці. Валасы першага пастрыга – гэта невялікая пасмачка, якая потым клалася ў чырвоную тканіну і на ўсё жыццё, падкрэслюю, на ўсё жыццё гэтага чалавека захоўвалася за абразамі. Дзе б ён ні быў, абразы, то есть іконы, то есть нябёсы будуць яго перасцерагаць. У духоўнай прасторы чырвонага кута месціўся сямейны стол, за якімі прыхавана безліч розных сямейных таямніц. Але гэтаму будзе прысвечаны наступны урок нашай родавай памяці. Вы глядзіце фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». І сёння мы ў гасцях у Ларысы Рыжковай і ансамбля «Калыханка» у Міханавіцкім доме фальклору. А ўжо сонца забор, забор. А ўжо сонца забор, порожнейкам домой, домой, порожнейкам домой. А мне ж домой не хочется, а мне ж домой не хочется. Коля печи ворочаться, Коля печи ворочаться. Ды ў беленькой зарочаться, ды ў беленькой зарочаться. Жыў некалі Хомка, і была ж у яго жонка, гультайка. Адного разу пайшла яна жыта жаць, нажала там снопік ці два і завалілася спаць. Хомка чакаў яе, чакаў, а тады ўжо пайшоў шукаць. Прыходзіць у поле, а яна ж спіць. Ён тады адзенне ціханька з яе зняў, дзёгцем яе намазаў, пер'ем яе пасыпаў. Адзежу забраў, пайшоў дадому. Печку затапіў дома, драк надзеў, хустку завязаў і бліны пекець. А Хомкава жонка ў полі прахапілася, крычыць: «Ці я Хомкава жонка, ці не я? Ці я Хомкава жонка, ці не я? А тады ўжо пайшла дадому, ішла яна хаваючыся канавамі, кустамі, сараямі, заборамі. Нарэшце прыйшла, паміж вокнаў стала спіною і пытаецца: «Хомка, Хомка, а ці дома твоя жонка?» Хомка, Хомка, а ці дома твоя жонка? А ён кажа: «Дома, бо бліны пекець». Тады яна ўжо пайшла, куды вочы яе глядзелі. Ідзе і крычыць: «Гу-гу-гу!
так ішла, як іду. Я так ішла, як іду. А насустрач ёй ішлі злодзеі і неслі вялікую скрыню грошай. Ды як убачылі такую бабу страшную у пер'ях, кинули тыя грошы і ўцякаць. А Хомка ж усё то я бачыў. Прыйшоў, грошыкі ты сабраў у скрынечку. А на жонку кажа: ну годзе ўжо бражнічаць, ідзі ў хату. Прывёў яе ў хату, і тут яна ўзнала, што яна Хомкова жонка. і з тае пары ўжо годзе ў полі спаць. Во правучыў жонку, га? Так, Але ну мудры што ж. мужик, мудры малайчына. Ну добра, цудоўная казка, я, здаецца, у казку трапіла сапраўды. А песня гэта з якіх мясцін? О, песня ж это з... Побач тут запісалі ў Бардзілаўцы. Да вы што? Да. Дык жа ж мае дзяды і прадзеды з гэтай вёскі. О, ну так О, віншую. сапраўднае свята ў мяне. Вучыце гэтую песню, ваша будзе. Ларыса, і вам пашчасціла, а мне як пашчасціла, сяжу паміж дзвюх Ларыс. Як задам зараз сабе жаданне, абавязкова збудзецца. Ой, Ціхо, ці! А цяпер можна. усе твои ожидания у тебе на лбе написаны. А мо правда. Я здагадалася, што ён мог заказаць цяпер. Я думаю, што ён есць ужо дужа хоча. Давай запросім яго за стол. Я ўжо ўсё падрыхтавала тут, вот, і дзеці мае дапамагалі. І... А чаго толькі мяне? Давайте ўсе разам. Салаўя баснямі не кормяць, трэба трошкі і сальцам. Ой, Сергей, кому месяц светит, тому и зоры усмехаются. Такий стол, что я язык проглынула. Больше ничего не скажу. Ларыса, а хто ж гэта ўсё такое вот цуда нагатаваў? А у нас вот патрэба такая ёсць, смачна пад'есці, бо добрыя спевакі любяць і добрые присмаки, сила им надо. Вот Валентина Грибовская кожный раз нам нешта тут вот накрутить, навертить, насмажить, и смачно, и пригожа, и можно людей почувствовать. Ну и чараўніца, чараўніца. На гэтым стале простыя беларускія стравы. Мачанка, колбаска домашняя, мяска, робрышки, бульба белорусская с печи. У нас же тут у фольклора есть печь. Вот с этой печи стравы мы и готовим на этой печи. Слухайте, Лариса Миколаевна, при таким богатым столе трэба, мабуть, и такую ж песню. Да, ну тогда мы споем, девчата, застольную, да, дожиночную, толочную, ой, коли ласка. Дякуем наш моцный Боже, да помог пожать нам збожа. А на дворі да не рано, а на дворі да не рано. Дякують і наші дітки, Що що збирали в полі квітки, а на дворі да не рано, а на дворі да не рано. і дужніки з поля, Як уточки з мора, а на дворі да не рано, а на дворі да не рано. і дужніки молодые, Сярпы нясуть золотые, а на дворі да не рано, а на дворі да не рано. Все густое жито жали, Толстые снопы звязали, а на дворі да не рано, а на дворі да не рано. кольки в небе зорочат, Стольки в полі копачак, а на дворі да не рано, а на дворі да не рано. помог Боже нам пожать и Поможи і споживати, а на дворі да не рано, а на дворі да не рано. Ой, як файна. Мусить, у вас часто тут веселье отбывается. А, ну, да, бывают веселье, и у самих девчат были веселье. Вот мы у Вики святкавали яе веселье, спевали весельные песни. Вот, мы на родины ходим до девчат, мы у всех деток, всем деткам спевали песни родинные.
У вас І так мамка. пригожо гучать пісні, так голос летить. Скажіть, як ви от намагаєтеся так, щоб отримовувалося пригожо? Ну, мы імкнемся спевать, як у народе спевали, то есть там без нотной грамоты, без аккомпанемента, без расшифровки песни. Мы только ориентуемся на голос, мы слухаем запись аутентичный, и які гуки, вот ураживают нас гуки, мы эти гуки імкнемся повторять, звукозлученні пригожие. Вот это наша слыховая система навучання, это 30 годов мы пяем только по слыху, зусім не зазираючи ў тыя ноты і не карыстаючыся аккомпанементом. А зараз яку пісню заспіваєте? Вясельную, як на вяселле невеста прибіралася і на вяселле адпраўлялася. Цудоўна. На веселько прибиралася, на веселько прибиралася, вся дворня моя, государня моя, девица молодая, раскрасавица моя. Бело сукня накладала я, бело сукня накладала я, вся дворня моя, государня моя, девица молодая, раскрасавица моя. Чаровечки шнуровала я, чаровечки шнуровала я, вся дворня моя, государня моя, девица молодая, раскрасавица моя. Злотнем постом перезалася, злотнем постом перезалася, вся дворня моя, государня моя, девица молодая, раскрасавица моя. Ей до шлюба выезжала я, и до шлюба выезжала я, вся дворня моя, да государня моя, девица молодая, раскрасавица моя. Усі дівчата розкрасаються. Сапраўды, цудоўна, цудоўна. Лариса Миколаевна, ось калі на дварэ ідзе дождь, сумна, і ўвогуле просто нейкая стома, восеньская, там, такая дэпрэсія, вось прыйшлі на працу, і чым паднімаеце настрой сабе? Якой такой песней, каб вот зразу раз? Там много таких песен. Калі ласка, дзеці. Якой? Калинка-малинка, Ананчицкая. Ты не злуй, мой миленький, на мяне, что у мяне желуды у пелене. Я ходила ля дубов, разбирала желудок, желудок. Калинка, малинка моя, в саду ягода малинка моя. Калинка, малинка моя, в саду ягода малинка моя. А приходил до меня Яков, Он принес коробочку рака, а я ты раки забрала, а я каре с хаты прогнала. Калинка, малинка моя, в саду ягода малинка моя. Калинка, малинка моя, в саду ягода малинка моя. приехали купцы с Салины, покупили желуды у пелены. Я не дали добрые гроши, я купила боты хорошие. Калинка, малинка моя, в саду ягода малинка моя. Калинка, малинка моя, в саду ягода малинка моя. Иди, иди, Я коли с карты, на печи батька и мати, на припечку братня невеста, нема тебе Якове место. Калинка, малинка моя, в саду ягода малинка моя. Калинка, малинка моя, в саду ягода малинка моя. Дык гэта ж вядомая і любімая беларусамі Лявоніха. Ой, а мне спадабалася, што Зови ракі Кош. пабрала, хлопец ёй прынёс ракаў, яна пабрала і яго пагнала. Это ж такія хітрыя дзеўкі ў Беларусі, га? А якія жонкі потым з іх вырастаюць? О! Ядовитые. Ваша манера спявання такая аўтэнтычная, такая самабытная. А скажыце, колькі трэба часу, каб навучыцца так спяваць? От, напрыклад, я, колькі трэба часу, каб уліцца ў ваш калектыў?
Ну, это будет залежать, Сережа, только от себе, потому что вот приходят дети, сели, и мы пяем. Мы не вучимся особенно с кожным, мы не вучим кожного спевать. Сел человек и слухая, и там, где может, там он квакне, подпяе, там что-нибудь он гукнейки выдаст, и поступово он улыбается. Коли портить спевы, то скажем ему аккуратней, слухай. Вот. А не портить, то и ничего не говорим. И поступово вырастает спевак. Ой, я про себя навіть і питатися не буду, кольки мне, бо я такая спевачка, что вот сидела и помолкнула. Все люди ранее спевали добро, пригоже, имели слых, имели голос. Это все развивается, Вот все есть у человека. У нас никого не выбирали, у нас нема отбора, у всех, кто пришли, всех выучили. А зато у меня в уши торчать. А ведаете чему? Потому что я слухать песни люблю, особливо так, как вот душа разгорнулась и сгорнулась знов. Заспевайте нам что-нибудь такое душевное. Гриша, давай. Зелена трава, поверху вода, хороша дівчина, да ще й молода. Хороша дівчина, да ще й молода. Зелена трава, не накошуся, хороша дівчина, не надивлюся. Хороша дівчина, не надивлюся. Їхали козаки, дівчина в саду, читає газету, замуж не пойду. Читає газету, замуж не пойду. Їхали козаки, дівчина стоїть, глянули на личко, як зоря блищить. Глянули на личко, як зоря блищить. Глянули на косу, коса золота. Глянули на ручку, заручена я. Глянули на ручку, заручена я. Дівчина, дівчина, дівчина моя, то тобі дозволю заручатися. То тобі дозволю заручатися. Дозволю мне, пане старенький отець, він же мне дозволив по царской вінець. Він же мне дозволив по царской вінець. Гриша, дай 5. Леха, тримай. А може у вас якая песня вот такая гарэзлівая ёсць, каб наши глядачи разом з нами спявали и каб аж скакать хотелось? Ёсть. Ананчинская дудалка. А на горы комора стояла, а у коморы Маруся лежала. Дудалка, дудалка, выпивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама песеньки пяє. Тут и гребень, тут и лед, тут и 40 веротем. Я пойду попродаю, на его поглядаю. Нитки рвутся, я вяжу, хлопцам правды не кажу. Хлопцам правды не кажу. А Маруся сильно заболела, забожала из подворья зелья. Дудалка, дудалка, выпивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама песеньки пяє. Тут и гребень, тут и лед, тут и 40 веротем. Я пойду попродаю, на его поглядаю. Нитки рвутся, я вяжу, хлопцам правды не кажу. Хлопцам правды не кажу. А Маруся 3 года лежала, черным шелком
бантиком головку зв'язала. Дудалка, выкинула суколка, сама грає, сама б'є, сама песенки пяє. Тут и гребень, тут и лед, тут и 40 верацьон. Я пойду попродаю, на його поглядаю. Нитки рвутся, я вяжу, хлопцям правди не кажу. Хлопцам правди не кажу. Лариса Миколаївна, я у потої любуюся вашими дівчатами. Такі пригожі строї в очі розбігаються. Хто вам зробив це хараство? Ну, мы сами робим. Я вышиваю и шию. Это вот с первой коллекции. 12 костюмов было пошито. Это годов 25 назад. Так може і дівчата вчаться так само? Ну да, бывает, и хлопцы учатся, и девчаты, да. Но для этого надо много терпеливости. Ну, Только, да. наверное, в моем веку можно это терпеть, Ні, еще ви и знаєте, радоваться. Мені Вот здається, шиєш. що захоплення народною вишивкою тепер вельми актуально для молоді. І шмат хто вже вміє вишивати і вишивають самі. Але я от ще хотіла запитатися у вас, от картітні запитатися, що це у вас за такий шиковний головний убор? А, ну это вот пытаетесь у вашего... Не може бути, що ён ведає. Гэта намітка. Гэта старажытны галаўны убор замужніх жанчын на Беларусі, які існуе з часоў, напэўна, Вялікага княства Літоўскага, а можа і раней. Такія галаўныя уборы носілі і ў Літве, і ў Латвіі, і на Украіне, і ў частцы Расіі, і на Беларусі. До 50-х гадоў на вяселлях дзяўчат рабілі жанчынамі, ствараючы вось такі галаўны убор. Свякруха робіць з дзяўчыны маладзіцу, калі завівае на ёй намітку. Гэты вот спосаб, іх існуе больш за 100 у Беларусі, розных. Вот гэты спосаб са Старадарожскага района. Міханавічы якраз адносяцца да пухаўшчыны, таго знаменітага пухаўскага строю. У нас у Беларусі існуе ёсць унікальны спецыяліст. Ой, в якая Академії наук. прыгажуня! Марія Миколаївна Віннікова. Яна ведае больш за 100 спосабаў завівання наміткі. І вот гэтаму спосабу мяне таксама навучыла. Вельмі хутенька, дзяўчаты раней жанчыны сабе хутенька стваралі гэты галаўны убор. І па ім можна было пазнаць, з якой мясцовасці дзяўчына, з якой вёскі, з Увогуле якога по роду. костюму можна було познати. Це як пашпорт. Але галаўны убор, самы галоўны пашпарт, тут можна было пабачыць, колькі дзетак, якая на заможнасці. Калі па касцюму відаць, з якой на вёскі, з якога на рэгіёну, то па галаўному убору, па некаторых можна было нават сказаць, колькі ў яе дзетак, ці была яна 2 разы замужам, ці 1 раз замужам. Просто безліч інфармацыі, пашпарт без паспарта. Усё, нічого не скрыш. Все, так і ході. Мы спяем песню, якую привезли з вёскі Печары Касцюковіцкага района. Якраз з той вёскі, з якой мы привезли гэтыя касцюмы, гэтыя строі. Это веснавая песня про дзяўчыну, якая красуецца, мілуецца, хваліцца сабою. Калі ласка. Ой, сяло моё, сяло новое. Ой, сяло моё, сяло новое. Ой, ничем сяло приукрашено. Ой, ничем сяло приукрашено. Приукрашено сяло речкою,
Поскакала карапет, побила ботинки, засталіся на ногах чулки до резинки. Ох, і розібрала ж тебе, Лариса. А тож, дякую, Міхановичі. Дякуй, Колиханка. А з вами, шановні глядачі, зустрінемося праз тиждень на каналі Беларусь 3. До побачення.